Ось, дарагія гледачы, дарагія сябры і сяброўкі, зноўку я з вамі на сувязі у вашых відэастужках. Я вам паказваю гэтым разам возера Чорнае. Гэта маленькае возера, менш кіламетра ў даўжыню, якое знаходзіцца акурат між вёскамі Ахотніца і Гваздова ў Полацкім раёне. Маленькое такое возера, окруженное таким густым хваёвым лесом, сасново-елкавым бором. А вода тут вельмі цёмная, як у возеры Дубок, якое тут знаходзіцца ў 3 кіламетрах адсюль. Таму называецца возера Чорным. Большая частка узбярэжжа гэтага возера такая балоцістая, таму падысці да яго нялёгка, але ўсё ж такі тут ёсць адна дарожка, таму тут можна прыйсці сюды і адпачыць, паглядзець на гэтую прыгажосць.